Вода. Вось ведаеце, звычайныя людзі на 80% састаяць з вады. А я з кавы. Ха-ха-ха-ха. Міленіял момент. Вось што я хацеў вам паказаць. Ішоў я неяк па вуліцы, проста шпацыру сабе, як я люблю. Хаця магло скласціся іншае ўражанне, што я гік, сяджу цэлымі днямі дома, гэта не зусім так. Я не люблю асабліва кудысьці выбірацца, тыпу там у кіно, у тэатр, у ўсю філармонію раней любіў, калі гэта для мяне было бясплатна. Нейкія... Карацей, не люблю выбірацца ў месцы, дзе трэба марнаваць грошы. Вось для мяне гэта псіхічна цяжка. Вось шпацыраваць я люблю. Асабліва улічваючы, што я жыву ў Кракаве, ён спрыяе. Дык вось, падчас аднаго са шпацыраў мне выдалі вось такую лістовачку. Блядь, зараз паспрабую вам зрабіць так, каб... каб вам не ілюстравала картинку. Так, так. А як гэта робіцца? Мабыць так. О! Во! Так. Ось косцюл хрещанський в Кракове. Добра новіна в скруче. Ось. Я не ведаю, ці гэта нейкая афіцыйная каталіцкая царква, магчыма, што не, магчыма, што гэта пэўная секта, таму што Польшча таксама ад гэтай хуйні не пазбаўленая, але гэтая улётка павінна нібыта заахвочваць новых людзей у гэтую суполку, у гэтую арганізацыю. Урэшце рэшт, добра новіна. Зараз мы павінны пачуць сапраўды добрыя навіны, якія павінны нас заахвоціць для таго, каб мабыць, не зрабіцца шчырымі хрысціянамі, але прынамсі зацікавіцца гэтай рэлігіяй і сапраўды у яе ўліцца, знайсці, мабыць, якіх-небудзь новых знаёмых. Дык вось, прыклад хрысціянскай прапаганды перад вамі, і я зараз выкарыстоўваю прапаганду не ў дрэнным сэнсе нейкім благім, а менавіта як рэкляму. Вось, як выглядае хрысціянская рэкляма, зараз вам пакажу. Значыць, як выглядае добрая навіна з пункту гледжання гэтых людзей. Вось тут яна разварочваецца, і мы бачым перад сабой некалькі такіх слупоў тэксту, некалькі тэмаў. На канцы яшчэ ёсць ось такое, рэакцыя. То бок тут 4 тэмы. Бук, чоловік, Езус і рэакцыя. То бок Бог, чалавек, Езус і рэакцыя. Мне здаецца, гэта тут нічога асабліва складанага няма. Значыцца, чытаем. Тут цытаты з Бібліі, са святога пісання. Выбралі самае лепшае, што змаглі знайсці. Значыцца, што напісана пра Бога? Wszystko stworzył i wszystko do niego należy. Што перакладаецца як «усё стварыў і ўсё да яго належыць». Нармальна, ў прынцыпе. Тыпу база хрысціянская. Далей наступная цытата. «Jest doskonały w sprawiedliwości», czyli to bok ён ёсць ідэальны ў справядлівасці. Таксама Бог справядлівы, наш Бог, ён усё стварыў, і ён самы справядлівы. Абсалютна ўсё адэкватна пакуль выглядае. Wymaga więc doskonałego przestrzegania swojego prawa. Wymagає таму ідэальнага прытрымання ягоных правілаў, ягонага закону. Ось гэта тое, што нам кажуць пра Бога. В прынцыпе, норм. То бок наш Бог, ён усё стварыў, ён ахуенны, ён справядлівы, і таму ён вымагае ад людзей справядлівасці. Значыцца, што мы чытаем? Это я вось вам паказваю, я нічога не прыдумаў, гэта вось яно, пакуль што ўсё добра, так? Выглядае як звычайная хрысціянская рэкляма. Значыцца, а што мы пачытаем тут у гэтай улётцы пра чалавека? Człowiek jest winien złamania Bożego prawa.
То бок чалавек вінаваты ў тым, што зламаў Божы закон. Адразу пустае пытанне. Ці будуць нейкія наступствы ў гэтага самага пакарання? Вось я як чалавек, які збоку чытаю гэта ўсё, адразу закрадаецца пытанне. Але яно не трымаецца ў галаве доўга, таму што наступная цытата гэта «понесе вечную кару». То бок чалавек панясе вечную кару. Я не ведаю, як вам, але мне, ў прынцыпе, не вельмі пасуе ідэя, не вельмі для мяне яна выглядае прывабліва, што вельмі шмат гадоў таму, ну, скажем, я не ведаю канкрэтна, што тут мелася на ўвазе, ці гэта першародны грэх, ці здрада Хрысту, панясе вечную кару. Ось, то бок, выбралі самае лепшае, тут яшчэ прыпіска ёсць, альбовем заплату за грэх ест смерць. То бок, ты іх зграшыў, ты пра гэта не ведаў раней, ты вось чытаеш гэтую улётку, ты, аказваецца, грэшнік, і ты панясеш вечную кару. Я лічу, што гэта ахуенны прамоўшн. Ідзем далей. Добрыя учынкі не са ў стане го збавіць. То бок, добрыя учынкі чалавека не выратуюць яго ад вечнай кары. Вось так. Рэклямка зайшла ў нейкі вельмі цікавы накірунак. То бок, я, як чалавек збоку, які не з'яўляецца хрысціянінам, допустим, я цікаўлюся хрысціянствам, хацеў бы патэнцыйна далучыцца да гэтай рэлігіі, вось мне паказваюць як бы асноўныя тэзы, якія, у прынцыпе, павінны мяне прывабіць. То бок, за гэтым яшчэ хаваецца тонна, тэксту наконт таго, вось як патлумачыць кожную з гэтых фразаў. Але я бачу самае лепшае, тыпу хайлайты Бібліі. І мне прапануецца проста прыняць нейкі грэх, панесці вечную кару і не магчы ад гэтай самай кары пэўным чынам яе пазбегнуць. Проста нельга табе, сраны чалавек, у прынцыпе, насалоджвацца жыццём, ты будзеш пакутаваць вечна ў адзе. Ну, значит, читаем далей про Езуса. Я не ведаю, чаму про Езуса вынеслі асобны блок. Я, дарэчы, зноў ж такі нічога не прыдумляю. Вось пра чалавека, скрыньце, так бы мовіць. Усё напісана. І наступны раздзел про Езуса. Не ведаю, чаму про Езуса напісалі асобна ад Бога, але, ну, магчыма, просто захацелі яшчэ накідаць цытатак з Бібліі. Значит, про Езуса что написано? «Есть Богiem, który przyszedł na ziemię jako bezgrzeszny człowiek». То бок написано, что есть Богом, які прыйшоў на зямлю, як безгрэшны чалавек. Ну, в принципе, я не только рэлігіявед, конечно, тут можно было б докопаться до вось этой формулёўкі, таму што Езус ён адначасова і Бог, і чалавек. Ну ладно, хай будзе. Тут яшчэ пару цытацый з Бібліі. «Оказаў Богу міласць і ласка, умірając на крыжу за наsze грехи». То бок, аказаў Божую міласць і ласку, уміраючы на крыжы за нашы грахі. Ось, то бок, якія нашы грахі мы пакуль што не даведаліся, але ўжо павінны вечна пакутаваць у адзе і песціць Езуса. Наступнае і самае апошняе самы апошні блок цытатаў гэта рэакцыя. Я, дарэчы, не ведаю, што гэта азначае, у якім сэнсе напісана: «Jako grzesznik jesteś przestępcą prawa. Musisz się opamiętać, co oznacza, że musisz odwrócić się od wszelkiego zła». То бок, у перакладзе на беларускую, як грэшнік, ты ёсць злачынцам законным. Мусіш апамятацца, што азначае, што мусіш адвярнуцца ад усялякага злу. І зноў ж такі узгадваецца тое, што мы по дэфолту з'яўляемся грэшнікамі і мусім ад усялякага злу, так бы мовіць,
адвярнуцца, але зноў ж такі у мяне паўстае пытанне, калі, як узгадана было у блоку чалавек, мы не можам сваімі добрымі ўчынкамі пазбегнуць вечнай кары, то нахуя мне адварочвацца ад усялякага злу? Я што, ідыёт, блядь? Мабыць, мне зло, ў прынцыпе, можа прапанаваць нейкія бенефіты. Я, прынамсі, хоць праз нейкі час буду цешыцца жыццём, а потым ужо, блядь, я ж у любым выпадку буду вечна гарэць. Нахуя мне слухаць вашыя мантры? Я вось, прачытаўшы амаль усю улётку, ніхуя не зразумеў, чаму я гэта павінен рабіць. І апошняя фраза з яе: мусіш паверыць у тое, што Езус Христос выканаў на крыжу. То бок ты мусіш паверыць у тое, што Христос памёр на крыжу. Ну як бы да і похуй, хай ён хоць 50 разоў памірае, гэта ніхуя не добра навіна, як тут напісана. То бок для большасці людзей добрыя навіны гэта тое, што глядзі, вось у нас ёсць суполка хрысціянаў, і ты можаш прыйсці ў яе, знайсці сабе новых знаёмых, новых сяброў. Магчыма, калі ты самотны мужчына, ты знойдзеш сабе жонку тут, магчыма, ты знойдзеш сабе дапамогу, ты зможаш скарыстацца дапамогай псіхалагічнай ад святара, скажам. Можаш прыйсці і спаведацца, не ведаю, што заўгодна, вось зрабіць упор на тое, што вельмі шмат ёсць самотных людзей, якія патрабуюць супольнасці, якія патрабуюць выйсці са свайго дэпрэсіўнага стану, і гэта, я думаю, сапраўды прывяло б шмат добрых, але пры гэтым сумных людзей. Якіх людзей можа прывесці навіна аб тым, што ты хуесос і павінен вечна гарэць у адзе, я не ведаю. Магчыма, сапраўды не ведаю якіх-небудзь серыйных забойцаў, якія вельмі пакутуюць маральна ад таго, што яны здзейснілі ў сваім жыцці. Гэтая улётка сапраўды можа прывабіць пэўным чынам, але нармальны чалавек, прачытаўшы пару сказаў з гэтай хуйні, ніколі у тую самую царкву не завітае, у той самы касцёл. Я не ведаю, магчыма, хрысціяне ў чаце змогуць мне паясніць, у чым я памыляюся. Блядь. Але я проста чытаючы гэта ахуеў. То бок мы ведаем, што ў хрысціянстве вельмі шмат ёсць пытанняў наконт таго, што трэба каяцца, трэба пастаянна смактаць, і, у прынцыпе, быць моцным і заможным чалавекам не вельмі добрая ідэя, але звычайна гэта ўсё хаваецца. Хаваецца пад прапагандай аб тым, што хрысціянства падтрымлівае традыцыйныя сямейныя каштоўнасці, па тым, што хрысціянства гэта любоў да бліжняга чалавека, што гэта такая цывілізацыя любові фармуецца ў нас пад уплывам хрысціянства, што хрысціянства дае вам кантакты, дае вам магчымасць пераняць традыцыі сваіх бацькоў. Не! Гэтыя людзі лічаць, што трэба наперад паставіць тую самую хуйню, якую звычайна хрысціяне намагаюцца схаваць. Не паказваць людзям, каб людзі не думалі, што хрысціянства гэта рэлігія для кукічаў і камуністаў, якой яна насамрэч ёсць. А тут проста адкрыта адразу: ты хуесос, і, блядь, табе павінна падабацца, што ты хуесос. Ну такое. Не ведаю, напішыце ў чаце, мабыць, кагосьці сапраўды прывабіла гэтая улётка, я магу вам даць адрас. Тут ёсць адрас фізычны, ёсць имейл, ёсць цэлая нават старонка інтэрнэтовая. Я магу вам усё прадставіць. Адпішыцеся потым гэта, як вам спадабалася такая царква. Давайте пачытаем, што вы напісалі. Дарэчы, колькі нас людзей глядзіць. Цікава. Ці я не задушніў занадта? Не, нормально. Пакуль яшчэ дыхаем. Так.
Мар'юнес, якого ти года народжання? Я 2001. Як ставишся до віри агулам релігії? Ну, залежить від конкретної релігії. І в випадку з християнством, наприклад, залежить від конкретної галіни, конкретної країні, конкретної номінації і так далі. Тобок агулам до християнства і, в принципі, до авраамічних релігій я ставлюся досить адмоўна, таму што гэта ўсё рэлігіі, якія, па-першае, прапаведваюць паслушэнства і традыцыі, якія не характэрныя для еўрапейцаў, а па-другое, што яны, не нашыя проста рэлігіі. Гэта для мяне асноўная праблема з хрысціянствам, з ісламам, з будызмам, тым, што гэта проста рэлігіі, якія паўсталі не ў Еўропе, і такім чынам я не разумею, як можна маліцца багам, якія не з'яўляюцца тваімі. То бок калісьці ў цябе былі свае богі, але твае продкі вырашылі іх прадаць за тое, каб атрымаць пэўны мандат ад візантыйскай імперыі альбо ад заходняга Рыму. Гэта мне выдаецца досыць дробязным у пытаннях сакральных, такіх як рэлігія. А ў прынцыпе, вера, рэлігія, яна ёсць у кожнага. Я не веру ў атэістаў. Амаль што ўсе атэісты, якіх я сустракаў у інтэрнэце альбо ў асабістым жыцці, гэта тая ці іншая форма хрысціянаў альбо у рэдкіх выпадках мусульманаў. Ну, в асноўным я ўсё ж такі спажываў кантэнт еўрапейскі, таму сутыкаўся я з атэістамі еўрапейскімі. А гэта, зноў ж такі, у пераважаючай большасці былыя хрысціяне. Адпаведна, яны нясуць у сабе усе хрысціянскія каштоўнасці. Для мяне, у прынцыпе, калі мы кажам пра нейкі набор каштоўнасцяў і прыярытэтаў, нейкі набор рытуалаў, гэта ўжо рэлігія. Яна можа быць не арганізавана так, як хрысціянства, напрыклад, хаця хрысціянства ў значнай ступені пераняла сваю арганізацыю менавіта ад структуры рымскай царквы, не царквы, рымскай рэлігіі, якая вось гэтую самую іерархію перадала у хрысціянства проста, ну, таму што гэта зручна. То бок былі паганцы з арганізаванай рэлігіяй, потым прыйшлі хрысціяне, паглядзелі на гэта, убачылі, што яно эфектыўна, і ўзялі сабе. Хаця, зноў ж такі, самое хрысціянства ніякай падобнай іерархіі не прадугледжвае. Гэта чыста паганская спадчына. Я сам сябе лічу прыхільнікам этнічнай рэлігіі, якую таксама часта называюць паганствам альбо язычніцтвам. І мы з хрысціянамі трошкі па-іншаму ўвогуле ўспрымаем, што такое рэлігія. Таму што з пункту гледжання хрысціянаў самае галоўнае гэта пиздёж і ўнутраны твой стан. То бок ты, каб быць хрысціянінам, павінен верыць у Бога. І вера твая носіць такі экзістэнцыяльны характар. То бок ты павінен не проста казаць, што ты верыш у Бога, не проста выконваць рытуалы, якія сведчаць аб тым, што ты верыш у Бога. Ты павінен сапраўды ў яго верыць, проста ўнутрана. Для паганца гэта дзіўнаватая думка, таму што мы не тое, каб вельмі верым у тое, што адбываецца ў людзей у галаве. Мы звычайна звяртаем увагу на тое, што бачна голым вокам, то бок на практыкі, на маральныя устаноўкі. І, напрыклад, чалавек, які не верыць у Бога, з нашага пункту гледжання можа быць без ніякіх праблемаў хрысціянінам, таму што ў яго ўсе маральныя устаноўкі хрысціянскія. Ось, адсюль жа ідзе, напрыклад, увесь гэты нацыяналізм і лібералізм, калі, напрыклад, у нацыяналізме галоўны крытэрый таго, ну, гэта, ў прынцыпе, насамрэч нацыяналізм у ранейшым сэнсе гэтага слова і лібералізм адно і тое ж.
Ты зачапіла маю радзіму, і гэта подла звару бульбу, і табе запіхаю далей у горла. За стэрэатыпы я разнесу цябе ў трэскі. У понедельник дойдет до Лукашенко. Прывітанне, Team 4026. Я зраблю выгляд, што я не ведаю, хто ты такі, таму што я цябе забаніў не за тое, каб нейкую страшную рэч, але ведай, што ў кожны момант цябе можа настігнуць непрыемнае. Дык вось, нацыяналізм на што абапіраецца? Ты вось калі лічыш сябе беларусам, то ты і беларус. То бок ты можаш размаўляць па-расейску, ты можаш, не ведаю, слухаць Макса Каржа, можаш жыць нават у Расіі і служыць у расійскай арміі, але калі ты адчуваеш сябе беларусам, то ты, ёпта, блядь, беларус. Для паганцаў гэта дзіўнавата. І ў прынцыпе тое ж самае дзейнічае ў выпадку з хрысціянствам, з будызмам іншых рэлігіяў. Калі ты сябе кімсьці лічыш, што гэта проста тваё меркаванне, тваё самаадчуванне. Усім навокал павінна быць да яго да пізды. І галоўным фактарам таго, ці лічыць цябе, менавіта цябе канкрэтнага чалавека, належным да пэўнай групы, павінна быць не тваё меркаванне наконт самога сябе, а меркаванне гэтай групы наконт цябе. Ці з'яўляешься ты яе часткай. І толькі калі меркаванне гэтай групы супадае з тваім, мы можам лічыць, што ты да гэтай самай групы належыш. А дагэтуль ты проста самаўпэўнены хуй. Тое ж самае дзейнічае ў выпадку з рэлігіяй. Недастаткова, зноў ж такі, лічыць сябе грамадзянінам. Трэба быць грамадзянінам, трэба плаціць падаткі, трэба выконваць вайсковы абавязак і гэтак далей. Гэта дзейнічае на розных плашчынях, але пытанне было пра рэлігію, таму кажу, што пункт гледжання паганцаў ён вось такі. Пры гэтым, калі звычайна паганцаў пачынаюць пытаць, а ў якіх багоў ты тады верыш, гэта проста паказвае, што чалавек проста мае хрысціянства галаўнога мозаку, таму што паганства яно ў прынцыпе не пра багоў і не пра веру як такавую. Гэта хутчэй пра канкрэтныя стасункі паміж людзьмі і канкрэтныя маральныя ўстаноўкі і канкрэтную прыналежнасць. У ідэале паганства гэта тады, калі кожная сям'я мае сваю ўласную рэлігію. Яно плюралістычнае ў гэтым сэнсе ў адрозненне ад аўраамічных рэлігій і ў прынцыпе рэлігіяў монатэістычных. Я магу шмат пра гэта казаць, чаму з майго пункту гледжання, напрыклад, паганства нашмат лепей кладзецца на вольнае цывілізаванае еўрапейскае грамадства, чым хрысціянства, і чаму сучасныя правы, якія такі моцныя ціск робяць менавіта на хрысціянскія каштоўнасці, рана ці позна абасруцца, таму што лепшых хаўруснікаў, чым хрысціяне, у сацыялістаў няма. Ось, таму маё стаўленне да веры як такавой індыферэнтнае, а да рэлігіі залежыць ад якой канкрэтна. Зноў ж такі, хрысціянства тое ж самае у розных краінах, яно, адаптуючыся пад мясцовыя ўмовы, прымала пэўныя трансфармацыі. Гэта не азначае, што ўсе гэтыя трансфармацыі зрабіліся часткай хрысціянства. Не. Ніводзін са святароў не скажа вам, што прыходзіць на могілкі і памінаць сваіх сваякоў, заклікаючы іх да сумеснай трапезы. І ніводзін са святароў не скажа, што гэта стала часткай хрысціянства. Не. Ідолапаклонніцтва гэта адзін з асноўных, у прынцыпе, грахоў у хрысціянстве. Ось, але на ўзроўні народнай веры, так званай, гэта ўсё падціраецца. У прынцыпе, усім насраць, што там лічаць святары. Людзі проста спраўляюць тыя самыя традыцыі, якія спраўлялі іхнія бацькі і больш старэйшыя продкі. Значыцца, таму каталікі, напрыклад, у Польшчы і каталікі у ЗША гэта абсалютна розныя дэмаграфікі. Каталікі у ЗША гэта людзі, якія галасуюць за дэмакратаў звычайна, то бок гэта ўсе павальна левакі. І у кантрасце з палякамі
якія ў бальшыні з'яўляюцца каталікамі, і каталіцкім электаратам у Польшчы гэта выглядае дзіўна, таму што каталіцкі электарат у Польшчы гэта просто пиздец, яны левакоў успрымаюць проста як чырвоную анучу, яны галасуюць за як мінімум ПіС, а у прынцыпе па-добраму за канфедэрацыю, там за Брауна і за іншых правых радыкалаў, як гэта звычайна кажуць, і папулістаў. Ось таму зноў ж такі я не буду ўжо прыводзіць гэтую класычную пікчу, у прыклад, паглядзіце на хрысціянства без Еўропы і Еўропу без хрысціянства. Зноў ж такі хрысціянства само па сабе не прыносіць еўрапейскія каштоўнасці, не прыносіць цывілізацыю еўрапейскую, і ў значнай ступені хрысціянства еўрапейскае, якое мы бачым зараз, гэта проста новая ітэрацыя паганства, якая прыняла атрыбуты хрысціянства хутчэй, чым хрысціянства, якое прыняло атрыбуты паганства, таму што хрысціянства само па сабе, як рэлігія арганізаваная, яна досыць сціслая і канкрэтная, там не можна адысці асабліва ў той ці іншы бок, а паганства гэта рэлігія, якая ў прынцыпе схільная прымаць у сябе новыя элементы, далучаць новых багоў да свайго пантэону. І я думаю, вы ведаеце з гісторыі, што ніякіх рэлігійных войнаў паміж паганцамі асабліва не тачылася, ну прынамсі з рэлігійных прычынаў, менавіта праз паганскі плюралізм. Ямы вінаваты, вечная кара, гэта жыццё на зямлі. Ну тады ладно. То бок ты будзеш вечна жыць на зямлі, гэта нейкае асаблівае хрысціянства ў цябе атрымліваецца. Так, немагчыма пражыць жыццё без граху. Нават святому чалавеку ратавацца мы можам толькі міласцю Езуса. А нахуя тады добрыя ўчынкі рабіць, калі ўсё вырашае проста міласць Езуса? Там у самой улётцы было напісана: твае добрыя ўчынкі ніхуя не выпраўляюць, ты еблан, ты смакчы гак. А ў канцы ўсё роўна проста вырашыць мача Езуса, якая яму ў галаву стрэльне. Ну такое. Зноў ж такі я каментую зараз канкрэтна гэтую улётку. А Езус сын Божы, а хіба ён Бог? Канешне, ён адначасова і сын Бога, і чалавек, і Бог, гэта ўсё ў хрысціянстве сумяшчаецца без праблемаў. Сапраўдны хрысціянін у чаце, што такое Троіца, ведаеш? Это калі тата, мама і бабуля кажуць, паводле чаго табе жыць. Не, Святая Троіца гэта бацька нумар 1, бацька нумар 2 і іхні сын, якога яны трахаюць у тройнічку. Так, асуджаю, дарэчы, гомафобію. Анша Абдуль, кара вечная. Так. Іван Керчук, легенда, улётка выглядзіць як мандат. Да, яна выглядзіць як манда хутчэй. Ну, у прынцыпе, там напісаная база хрысціянскай дагматыкі, але нахуя такое пісаць на улётках ХЗ? Тым больш звычайны чалавек там нічога не зразумее. Моя прэтэнзія дакладна такая ж самая. То бок, для звычайных людзей на вуліцы табе трэба напісаць, чым хрысціянства добрае. Вось хрысціянская абшчына як такая. А табе адразу прапануецца паглыбіцца проста ў недры беларускага цярпільства. Ой, беларускага. Гаворачка па Фройду. У недры хрысціянскага, хаця таксама і беларускага, і польскага цярпільства. Проста цярпі, таму што ты салайвянін. Ды гэта рэклама для ўжо пасвечаных у каляхрысціянскую тэму. Не абавязкова. Зноў ж такі, дапусцім нават, што так, большасць палякаў, яна сапраўды паглыбленая ў тэму хрысціянства, але тады нахуя ім раздаваць улёткі? То бок, усё ж такі яны хочуць, каб да іх прыйшлі.
хочуць зрабіць сабе рэкламу. І вось якія тэйкі яны абралі. Дарэчы, калі людзі ў Польшчы сапраўды ведаюць пра вось гэтыя ўсе хуйні, пра якія ты сказаў, то ім гэтая хуйня не будзе патрэбная тады у такім выпадку. Зноў ж такі бессэнсоўная рэч. Хрысціянству патрэбна, каб рабіць сігма-эдзіт. Гэтага мне цалкам хапае, ідзі нахуй. Я беларус, я гляджу слова пацавацца. Я таксама. Ёсць такое. Хрысціянін выратоўваецца праз царкву, эклезія з грэчаскай, супольнасць верных, сабор. Інстытут святароў патрэбны толькі для пэўных цырыманіяльных функцый. Зноў ж такі, гэта залежыць ад канкрэтнага хрысціянства. Мне нешта здаецца, што ты зараз апісваеш падыход пратэстанцкі, а каталікі і праваслаўныя лічаць па-іншаму. Што святар усё ж такі выконвае дохуя важную функцыю. Ды нават не трапеза, а размова з продкамі на могілках. Я гэта ў тым ліку згадаў. Гэтага ўжо дастаткова. Ну так. Ну, я ўжо не кажу пра помнікі. Вось гэтыя ўсе надгробкі. Ну, акрамя траянскай, калі багіні не падзялілі, хто з іх прыгажэйшае. Гэта міталогія. Я кажу пра канкрэтныя войны за распаўсюд рэлігіі. Гэтай хуйні не адбывалася. Таму што нахуя распаўсюджваць сваю рэлігію, калі, блядь, ты можаш проста прыйсці і сказаць, вось у нас такія богі. Ён такі, ну ладно. Мае сэнс, канешне, прасоўваць сваю цывілізацыйную дактрыну, як гэта рабілі рымляне, але гэта ўжо не рэлігійны працэс і не працэс рэлігійнай асіміляцыі, таму што ў значнай ступені тыя землі, якія рымляне захаплялі, заставаліся са сваёй уласнай рэлігіяй, са сваімі мясцовымі вераваннямі, традыцыямі і каштоўнасцямі. У гэтым сэнсе Рымская рэспубліка была вельмі талерантнай краінай. Так, добра, давайте, мабыць, будзем глядзець відэа. Па другой чарзе нагадваю, што другая зараз актуальная. Па трэцяй нам замовілі крыжа, гэта мы ўжо адглядзелі. Там, дарэчы, у чарзе яшчэ ёсць відос з гэтым, блядь, Шабуцкім. Каму цікава, там некалькі хвілінаў засталося замовіць таксама, хаця мне здаецца, што галоўнае было сказана, і хто хоча Шабуцкага паслухаць, замаўляйце лепей якія-небудзь новыя відосы, блага у добрым сэнсе, хаця, мабыць, і ў плагім сэнсе. Блага, у яго вельмі шмат гэтых самых відосаў. І не буду казаць, у якім сэнсе блага. Гэта ж літаральна тое, як заўжды прапагандавалася хрысціянства. Нас усіх чакае пекла, але ёсць варыянты выратавацца. І ў гэтай улётцы таксама. Я не думаю, што гэта тое, як распаўсюджвалася хрысціянства. Я думаю, хрысціянства распаўсюджвалася так. Блядь, хопіць маліцца вашым ідалам ёбаным. Будзеце туды яшчэ раз хадзіць, мы вас ёбнем. Усе людзі такі, так, усё, ахуенны Ісус, адзін Бог. Потым, пакуль ніхто не бачыць, ідзеш на могілкі і працягваеш маліцца свайму прадзеду. Таму з гэтай самай прычыны значная частка беларусаў з майго досведу усцяж з'яўляецца проста лютымі паганцамі. Прынамсі, я вырастаў у сям'і такой, якая, вядома, лічыла сябе праваслаўнымі хрысціянамі, але гледзячы на іхныя традыцыі, абрады, іхнія маральныя устаноўкі, я магу сказаць, што яны проста люцейшыя паганцы. Вось. Каму цікава, таксама магу параспавядаць, неаднаразова узгадваў на стрымах, якія канкрэтныя абрады для маёй сям'і былі характэрныя, і не толькі для маёй сям'і, і для самых розных сем'яў з тых вёсак, з якіх мае бацькі паходзяць.
У мяне тое ж самае, ну вось. Ну вось. Я думаю, вельмі мало ёсць беларусаў, у якіх сапраўды ёсць такі тыпова хрысціянскі досвед у іхняй сям'і. То бок так можна сказаць хіба што пра якіх-небудзь заходніх каталікоў нашых і ўсё. А тыя, што на большасці беларускіх тэрыторыяў жывуць і называюць сябе праваслаўнымі, па сутнасці ніякімі праваслаўнымі не з'яўляюцца. Асабліва ўлічваючы, што праваслаўе гэта самая жорсткая версія хрысціянства, самымі жорсткімі абмежаваннямі і патрабаваннямі ад веруючага чалавека, ад хрысціяніна. Менавіта на гэтым кантрасце асабліва заўважна, наколькі беларусы насамрэч ніякія, не праваслаўныя. Вядома, інтэлігенцыя праз свой лібералізм і сацыялізм у значнай ступені гэтае самае хрысціянства пераймае, таму можа падацца, напрыклад, па дыскурсе, які актуальны для так званай беларускай апазіцыі, што мы пиздец проста якія хрысціяне. Але народ, якому насамрэч ужо даўно да пізды усялякая апазіцыя, ён менавіта што паганскі. Ён не збіраецца там неяк самаахвяравацца асабліва дзеля хрысціянскіх эксперыментаў чалага. І правільна робіць, у прынцыпе. А дзе засталіся тыя трушныя праваслаўныя? Палову туркі выразалі, палову камуністы. Ну, мне складана сказаць, дзе. Ну, ёсць жа вось гэтыя... Проста, зноў ж такі, калі мы кажам пра праваслаўе, менавіта вось гэтага усходняга патрыархату расіянскага, то гэта адна справа. Іншая справа, што ёсць усялякія грэка-каталікі, ёсць стараабрадцы, ёсць яшчэ нейкая хуйня. І яны паміж сабой не вельмі там моцна адрозніваюцца. Ёсць яшчэ уніяты, зноў ж такі. Людзі, якія фармальна адрозніваюцца, напрыклад, ад грэка-каталікоў, але фактычна на ўзроўні абрадаў, ну, не вельмі. Ну, ёсць людзі, якія такі, ну, праваслаўныя. І... Я думаю, ёсць. Я проста, зноў ж такі, не той, каб знаток хрысціянства, і, у прынцыпе, не з'яўляюся ніякім рэлігіяведам, таму не проста загугліце, хуй ведае гэтых праваслаўных. У Польшчы магу сказаць, што нават людзі, якія раней лічылі сябе праваслаўнымі хрысціянінамі, так ці іначай пераходзяць у каталіцтва. Таму што проста праваслаўныя ўсе пагалоўна ватныя, як адзін. І людзі проста абіраюць сабе больш цывілізаваную рэлігію. У Эфіопіі, так, праваслаўныя нашы славянскія браты на літару Н. Уніяты гэта і ёсць грэка-католікі? Не зусім. Там ёсць фармальная розніца паміж імі. Я ўжо не памятаю нават канкрэтна, у чым яна заключаецца, але яна ёсць. Сёння афіцыйная назва беларуская грэка-каталіцкая царква. Тэрмін уніят цяпер часта лічыцца гістарычным і ў нейкіх выпадках нават зняважлівым. Таму ў сучаснай мове часцей ўжываюць грэка-каталік, копі-паста. Мне каталікі гэта па-іншаму тлумачылі. Мне гэта тлумачылі так, што уніяты... Зараз паспрабую згадаць, што там было. Які там быў тэйк. Хто такія уніяты? Гэта людзі, якія прынялі афіцыйнае кіраўніцтва папы, але засталіся на ўзроўні абрадаў тымі самымі. Хто такія грэка-каталікі? Грэка-каталікі гэта людзі, якія ўсё ж такі перайшлі ў каталіцтва, але пры гэтым захавалі свае ўласныя абрады. Неяк так. То бок уніяты яны не пераходзілі ў каталіцтва, яны проста прынялі верхавенства папы. Я разумею, што гэта можа гучаць як шыза, і я не маю тут ніякай кампетэнцыі, але прынамсі мне так гэта тлумачылі самі каталікі.
Так, РПЦ, ДЦП, гэта не царква, гэта спецслужба, заснаваная Сталіным. Ну так. Так і ёсць. Давайте будем пачынаць глядзець, а дакладней працягваць глядзець відос пра турму. Нагадваю, у нас відос «Беларуская турма. 5 самых страшных тюрем Беларуси». Администрация Гродненской тюрьмы может наказывать заключенных, Відос ціхі сам по сабе, я нічога з гэтым не зраблю. вплоть до его физического уничтожения. Например, может посадить человека в холодную камеру на неделю, месяц. Как результат отказывают почки. В Гродненской тюрьме некоторое время находился Юрий Полшков, кличка Борода, положенец. Он из белорусских авторитетов криминального мира. Его первый срок заключения в колонии пришелся еще на советское время. Юрий Полшков известный в криминальном мире тем, что еще до того, как главным вором стороны стал Щавлик, он держал в своих руках всю воровскую казну Беларуси и был одним из основоположников воровского движения в Беларуси. 4 место. Следственный изолятор Воровское движение, блядь. Охуенно. Цудоўны канал. КГБ, или как его называют в простонародье, американка. Кто и когда построил это заведение? Откуда появилось такое странное название? На эти вопросы нет ответов у специалистов. Украінцы 100%. Яны спачатку выкапалі мора, а потым пабудавалі амерыканку. И документов тоже нет. Архивы НКВД частично были уничтожены чекистами при отступлении в начале войны. Так вот, визитная карточка этого ада. То бок уніяты гэта людзі, якія захавалі абрады, але перайшлі пад кіраўніцтва папы, а грэка-каталікі перайшлі пад кіраўніцтва папы, але захавалі абрады. А грэка-каталікі гэта каталікі ўсё ж такі. А уніяты яны не з'яўляюцца каталікамі. Яны з'яўляюцца уніятамі. На ўзроўні абрадаў гэта адна і тая ж самая хуйня. На ўзроўні фармальным не зусім. Менавіта таму я і сказаў, што пытанне, каго лічыць праваслаўнымі. Калі лічыць праваслаўнымі грэка-каталікоў, то, блядь, іх дохуя ў розных краінах. То бок розніца паміж уніятамі і грэка-каталікамі застаецца толькі ў сімвале веры. Сімвал веры павінны быць адзін, па ідэі, не? Я хуй ведаю. Я прачытаў улётку, мне хапае гэтых ведаў. Насамрэч. Главной целью которого является жестокая. Я адзін з тых людзей, якія думаюць, што сімвал веры гэта крыж.